Усім прывітанне яшчэ раз, з вами па-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. І працягнем мы гэта абмеркаванне з нашай чарговай госцяй, эксперткай. Вот мне сёння выдатны дзень, што ты эксперты і эксперткі, з якімі мы найчасцей неяк по зуму стасуемся, а калі яны прыходзяць у студыю, гэта заўсёды прыемна, вочы ў вочы, нейкая энергетыка іншая, і мне таму адчуванне, што і размова будзе больш насычаная, эмацыйная і можа быць увогуле цікавейшая, чым по зуме, хаця тут эксперты у нас такія, што зум не зум заўсёды цікава. Такім чынам, вітайце, сяброўка пашыранай рады беларускага аб'яднання ў Германії разам, координаторка фестивалю Минск энд Минга и супрацоўніца университету Пасау у Нямецчыне Хрысціна Дарапей. Прывітанне, Хрысціна. Прывітанне, Зміцер. Хрысціна, давайте пачнем с, вот калі мы з вами апошні раз размаўлялі некалькі месяцаў таму, мы абмяркоўвалі планы нямецкага ўраду канцлера Мерца змяніць міграцыйную палітыку, увогуле агульную міграцыйную палітыку, і разважалі, як гэта можа закрануць беларусаў у тым ліку. Што змянілася з таго часу? Якія былі уведзеныя, можа быць, акты заканадаўчыя ці яшчэ што працуе? Якае стаўленне да мігрантаў? Мерц тое, што абяцаў перад сваім абраннем на гэтую пасаду, у прынцыпе, тое намагаецца увасабіць у рэальнасць. Ён абяцаў больш жорсткую міграцыйную палітыку стасоўна нелегальных мігрантаў і пры гэтым намаганне заахвоціць больш кваліфікаваныя сілы рабочыя ў першую чаргу трапіць у Германію. І вось ён паступова над гэтым працуе. Магчыма, ён гэта робіць не так хутка, як яму хацелася, таму што ён, канешне, сутыкаецца з пэўным супрацьстаяннем у Бундестагу, у тым ліку, і таксама з проста базавымі законамі і правамі чалавека. Аднак пэўныя крокі ён зрабіў, пэўныя законы былі прыняты, якія зрабілі пэўныя абмежаванні для таго, каб трапіць у Германію ў якасці уцекача ці мігранта, ці нелегальнага мігранта. Пачнем, напэўна, з тэмы беларусаў, таму што яна цікавіць, я так падазраю, усіх больш за ўсё. Вялікіх зменаў са снежня, бо мы бачыліся на пачатку снежня, не адбылося. То бок, той параграф, па якім у асноўным працавалі беларусы з палітычным бэкграўндам, які намагаліся трапіць у Германію пад нейкую ахову. Гэты параграф быў прызупынёны, і, в прынцыпе, тое, што мы абмяркоўвалі ў снежні, застаецца ў сіле. То бок, цяпер Германія вельмі выбаркава абірае тых, вельмі так кропкава абірае тых, каго яна да сябе запрашае пад абарону. А вось гэтага такога больш агульнага правіла для ўсіх беларусаў, яго, як, в прынцыпе, не было, так і няма. І мы ўсе ведаем, што пасля вызвалення вялікай долі палізняволеных Германія прыняла да сябе Марыю Калеснікаву і Віктара Бабарыку. То бок, вось прыблізна гэта маштаб нацыянальнай зацікаўленасці Германіі да беларусаў, да вось маштаба асобаў і дзейнасці палітычнай, якая прыносіць сабой таксама магчымасць атрымаць нейкі статус абароны ў Германіі. Таму для беларусаў тут вялікіх навінаў няма са снежня, ўсё застаецца прыблізна так, як і было. А калі размаўляць пра мігрантаў агулам, то Мерц стаіць у такой даволі складанай сітуацыі. Таму што, не толькі Мерц, але, скажем так, Германія. Таму што Германія зараз перабывае ў дэмаграфічным крызісе. Насельніцтва актыўна старэе, сыходзіць на пенсію. То бок, зараз пакаленне бумераў актыўна выходзіць на пенсію, вызваляючы пры гэтым рабочыя месцы, вельмі часта высокакваліфікаваныя, якія проста няма каму заняць. Таму што дзяцей з кожным годам нараджаецца ўсё менш і менш, і працаздатнага насельніцтва таксама меншае, да? І гэта таксама нясе пэўную нагрузку на сістэму, у прынцыпе, сацыяльную, таму што менш маладых людзей мусіць плаціць для большай колькасці дарослых людзей пенсіі. І, у прынцыпе, калі не хапае рабочай сілы, то меншая колькасць людзей выконвае большую колькасць працы, што таксама вядзе да пэўных сацыяльных напружанасцяў. Хрысціна, выбачайце, што перабіваю. Слухайте, дык патлумачце мне, дык прынялі ж такую колькасць уцекачоў з Сірыі, прынялі зараз такую колькасць уцекачоў з Расіі. Беларусам не давалі, а гэтым нараспашку прымалі. Дык чаго яны не ідуць працаваць?
Яны ідуць працаваць, і пра гэта мы таксама пагаворым, таму што ўспрыняццё міграцыі як такой у Германіі, асабліва за апошнія 10 гадоў, вельмі змянілася. І ўспрымаецца маштаб міграцыі, праблема міграцыі набагата большай, чым яна ёсць. Але я хочу спачатку кончыць думку пра вось гэтую дылему, якой зараз стаіць Германія, бо з аднаго боку ёй не хапае маладых людзей, не хватае працаздольных людзей і высокакваліфікаваных людзей, і гэта той фокус, які ставіць перад сабою і цяперашні ўрад, і папярэдні ўрад таксама перад сабой ставіў, зрабіць прыезд у Германію для высокакваліфікаваных спецыялістаў лёгкім. Яны нават зрабілі такі вэб-сайт, які называецца Make it easy in Germany, ці неяк так. Ну, скажем так, усё роўна гэта не вельмі лёгка, і трэба прайсці пэўныя колы, каб гэта ўсё зрабіць, але каб, у прынцыпе, атрымаць магчымасць легальна працаваць у Германіі, аднак цяперашні ўрад намагаецца спрасціць прыём гэтых кваліфікаваных людзей у Германію, то бок лягчэй пацвярджаць іх кваліфікацыі, у тым ліку доктарскія кваліфікацыі, таму што дактароў, урачоў у Германіі таксама не стае, і, дарэчы, вялікая колькасць замежнікаў якраз такі закрывае гэтыя дзіркі і ўсё роўна не спраўляецца. Далей яны намагаюцца ўсё ж такі палегчыць інтэграцыю, палегчыць атрыманне больш перманентных відаў на жыхарства для вось такіх людзей. То бок яны робяць усё, каб закрыць так званы Fachkräftemangel, то бок нястачу кваліфікаваных рэсурсаў. І прычым, калі я кажу пра высокакваліфікаваных спецыялістаў, я маю на ўвазе не толькі інжынераў, архітэктараў, медыкаў, вось не толькі тое, для чаго патрэбна там 10 гадоў універсітэта, я таксама маю на ўвазе і людзей, якія штосьці умеюць рабіць рукамі, таму што рамеснікаў, там электрыкаў ці там цесляроў, шаўцоў, краўцоў, іх таксама не стае, іх не хапае, і вось такіх людзей таксама трэба Германії якім чынам атрымаць. То бок, з аднаго боку, Германіі жыццёва неабходна міграцыя, але з іншага боку, Германія у Еўрапейскім Саюзе заўжды ўспрымаецца як мэтавая краіна для нелегальнай міграцыі. То бок, большасць мігрантаў нелегальных, якія намагаюцца трапіць у Еўрасаюз, яны не хочуць заставацца зазвычай у Літве ці Польшчы, ці там у Італіі з Гішпаніі, яны хочуць трапіць у Германію. І таму Германія зараз намагаецца нейкім чынам абараняцца ад гэтага націску, ад колькасці нелегальных мігрантаў, якія намагаюцца трапіць у Германію. І для гэтага Мерц, напрыклад, увёў больш жорсткія кантролі на мяжы, то бок фактычна зараз у межах шенгенскай зоны, што, ў прынцыпе, не адпавядае правілам Шенгена, але тым не менш ёсць кантролі. Напрыклад, калі вы на машыне будзеце ехаць з Польшчы ў Германію, то вы гэтыя кантролі якраз такі заўважыце. Плюс яны ўжо прынялі правілы пра тое, што вось гэтыя заяўкі на азюль, на ўцякацтва, яны будуць апрацоўвацца хутчэй, і рашэнні па іх будуць прымацца хутчэй. Адпаведна, калі людзі будуць атрымоўваць адмовы, яны набагата хутчэй будуць высылацца назад. Плюс для тых, хто ўжо перабывае тут і мае нейкі абаронны статус, яны ўвялі паўзу да 27-го года на уз'яднанне сямей. Гэта тычыцца не ўсіх, але пэўнай групы людзей з абаронным статусам, што таксама нібыта мае пад сабою мэту скараціць колькасць людзей, якія трапляюць у Германію. Аднак з пункту гледжання чалавечага забараняць людзям аб'ядноўваць сем'і, гэта вельмі спрэчна. То бок яны паслядоўна намагаюцца зрабіць пэўную заканадаўчую базу па тое, каб людзей альбо не пускаць, альбо хутчэй высылаць, альбо прынамсі не дазваляць даезда новых людзей. Вось так гэта прыблізна выглядае, гэта даволі добра лягае ў парадыгму таго, што зараз робяць Еўразвяз. Вось літаральна зусім нядаўна Еўразвяз прагаласаваў за вось гэтыя правілы, новыя правілы азюла, пра тое, што яны салідарна нібыта ва ўсёй Еўрасаюзе мусяць размяркоўваць ролі, там хтосьці грашыма, хтосьці прыёмам, хтосьці яшчэ чымсьці, і што вось яны будуць намагацца скарачаць нелегальную міграцыю. Адзін з гэтых пунктаў было, напрыклад, пра трэція краіны, што разгляд будзе адбывацца не на тэрыторыі Еўразвяза, на тэрыторыі трэціх краін у пэўных лагерах фільтрацыйных, што таксама наводзіць на пэўныя паралелі, якія не вельмі прыемныя. То бок, з аднаго боку Германія стаіць вось перад гэтую дылему, з іншага боку яна намагаецца нейкім чынам адпавядаць пэўным западам пэўных палітычных груп, каб гэту міграцыю абмежаваць. Але з іншага боку, канешне, яна мае вялікую патрэбу у рабочай сіле, якая будзе Германію, германскую эканоміку рухаць наперад, таму што зараз мы назіраем тэндэнцыю да крызісу.
І як это прапануецца вырашацца? Ну, да прыкладу, вот мы назіраем, што ўсё ж такі міграцыя з Беларусі працягваецца. Калі ўжо, можа быць, зменшылася, ну, апроч тых палітвязняў, якія вызваляюцца, там і ўсё ж такі пераслед працягваецца, але з-за эканамічных праблемаў, з-за вось гэтай уцягвання ў вайну ўсё шырэй і шырэй, такая працоўная міграцыя, эканамічная міграцыя, ну ці можа быць сказаць міграцыя такая, калі людзі думаюць пра будучыню сваіх дзяцей. Ну вот і выязджаюць нармальныя спецыялісты. Ёсць у іх шанец у Германію. Вось я пра гэта і кажу, што мне здаецца, калі мы пару месяцаў таму размаўлялі пра тое, так што рабіць беларусам, каб калі які хочуць пераехаць у Германію, я ўжо тады казала, што мне здаецца, што найбольш бяспечны і стабільны, вот менавіта палітычна стабільны спосаб гэта акурат рабочая міграцыя. Калі ты, дзякуючы сваёй адукацыі, сваім працоўным нейкім скілам, атрымоўваеш права перабывання ў Германіі, такім чынам ідзеш па гэтым трэку легалізацыі, бо гэты пункт у наступныя гады і нават дзесяцігоддзі хутчэй за ўсё змяняцца не будзе. У найбліжэйшым часе патрэба ў кваліфікаванай працоўнай сіле будзе зрастаць. І, адпаведна, калі людзі гатовыя працаваць і могуць гэтыя свае кампетэнцыі прапанаваць Германію, то гэта будзе працаваць добра. Акурат я казала, што нямецкі ўрад зараз намагаецца спрасціць прыбыццё кваліфікаваных спецыялістаў у Германіі праз там скарачэнне бюракратычных нюансаў. Вось. Але я абяцала расказаць акурат пра ўспрыняццё міграцыі і ўвогуле пра яе маштабы, таму што калі мы гуляем праз нямецкія гарады, канешне, кідаецца ў вочы, што ёсць пэўная група людзей, якая не належыць да еўрапейскай нацыі з аднаго боку. Але з іншага боку, ну вось так нашу ўспрыняццё і мозг уладкаваны, што як бы мы зазвычай вычэпліваем тое, што адрозніваецца ад гамагеннай масы. Таму здаецца, што як бы людзей шмат. Плюс мне здаецца таксама, што нават у самой Германіі гэта ўспрыняццё трошку ўзмоцненае, асабліва ў меншых гарадах і ў меншых вёсках, таму што калі ў 2016 годзе прыехалі вялікая колькасць мігрантаў, як бы у Франкфурце на Майне гэтага хутчэй за ўсё не заўважылі, ці ў тым жа Берліне. А вось у нейкім там, не ведаю, Бургхаузене, дзе там агулам жыве пару тысяч чалавек, то, канешне, нават сотка новых людзей, якія пры гэтым яшчэ па-іншаму размаўляюць і па-іншаму апранаюцца, была вельмі заўважная. Таму акурат мы заўважаем вось гэты супрацьмігранцкі настрой у першую чаргу ў маленькіх гарадах, у менш населеных рэгіёнах і ў рэгіёнах з меншым узроўнем адукацыі, таму што там якраз такі гэта неяк з аднаго боку больш кідаецца ў вочы, а з іншага боку і натыкаюць на пэўныя кагнітыўныя выкрыўленні, якія не заўжды крытычна рэфлексуюцца. Але паговорым пра насельніцтва Германіі. У Германіі зараз каля 84 мільёнаў жыве, і кожны чацвёрты, насамрэч рэч, мае міграцыйную гісторыю. То бок гэта альбо мігрантаў зараз наўпроставых, як я, іх 14 мільёнаў. І яшчэ ёсць дзеці мігрантаў, якіх там яшчэ 4-6 мільёнаў. І плюс яшчэ ёсць людзі, у якіх адзін з бацькоў таксама мігрант, якіх таксама можна да гэтага далічыць. То бок вось гэтай такой маналітнай нямецкай нацыі, якая вось выключна з немцаў складаецца, ну, колькі іх там, 50 мільёнаў, 53 мільёны. А вось вялікая колькасць людзей, у прынцыпе, як бы мае пад сабою пэўны міграцыйны падмурак. І вялікая колькасць гэтых людзей, яны еўрапейцы. То бок вось гэтых 14 мільёнаў, каля 5 мільёнаў, гэта, у прынцыпе, еўразвяз. То бок палякі, румыны, угорцы, італьянцы. Пасля яшчэ ёсць вялікая група людзей, які таксама з Еўропы, але не з еўразвязу. Напрыклад, 1,5 мільёна у нас гэта туркі. І вось, на жаль, праз вайну вялікая колькасць украінцаў таксама мусіла пакідаць свой дом. І вось за апошнія 10 гадоў, здаецца, у 10 раз узрасла колькасць украінцаў, там са 140 тысяч да там 1 400 000 можна нават лічыць. То бок вялікая колькасць мігрантаў, яны ў прынцыпе не ўцекачы. Гэта працоўныя мігранты, альбо вось як у выпадку Украіны людзі, які патрапілі пад абарону праз вайну. Вось. І ёсць, вядома ж, вялікая колькасць мігрантаў, каля мільёна, здаецца, Сірыі, каля полумільёна з Афганістана, якія патрапілі якраз такі пад абаронны статус. І вось калі паглядзець, 1 мільён да 84 мільёнаў, гэта, ну, не кожны другі. І вось тое, што здаецца, калі ты там на франкфуртскім вакзале гуляеш, што вельмі шмат замежнікаў, якія відавочна паходзяць не з Еўропы, гэта, па-першае, па лічбах не так. А па-другое, калі мы паслухаем вось гэтыя
аргументы людзей, якія супраць міграцыі, пра тое, што гэтыя людзі не працуюць, гэтыя людзі сядзяць на сацыялках, гэта таксама не зусім так, таму што каля 70, там 60-70% працаздольнага сірыйскага насельніцтва ходзіць на працу. То бок гэта менш, чым па нямецкім насельніцтве, але мы мусім улічваць, што там удзел жанчын у сацыяльным жыцці трошку адрозніваецца. І на маю думку, гэта хутчэй за ўсё акурат з гэтым і звязана. Але пры гэтым сярод мігрантаў, калі мы паглядзім, досыць вялікая колькасць дзяцей і маладых людзей, якія актыўна будуць уваходзіць у працоўны рынок і, адпаведна, такім чынам узбагачаць яго, працаваць на нямецкую эканоміку і плаціць таксама падаткі і пенсіі тым людзям, которые зараз актыўна выступаюць супраць гэтай міграцыйнай палітыкі. То бок, вяртаючыся да тэмы, Германія не супермонаэтнічная, там, в прынцыпе, кожны чацвёрты гэта замежнік, сярод гэтых замежнікаў вялікая частка і так еўрапейцы, а вось гэта група, якая ўсіх трыгерыць, яна не такая ўжо вялікая. І пры гэтым заўважна вельмі дакладная тэндэнцыя, чым даўжэй людзі застаюцца ў Германіі, тым больш яны выходзяць на рынок працы. Што адводзіць нас да тэзісу, што не міграцыя, праблема як такая, а праблема гэта інтэграцыя. То бок, каб выйсці на рынок працы, трэба зразумець правілы гульні, зразумець і авалодаць мовай, і атрымаць справядлівы доступ да рынку працы. І тады, в прынцыпе, людзі будуць працаваць. І у такім выпадку, калі там, скажем, успрыняццё пэўных груп, ці там дыскрымінацыя, недыскрымінацыя, мне вось цікава, чаму на фоне тых же самых расіян, пэўнае нейкае дзіўнае, нават, можа быць, наколькі адпаведна слова, дыскрымінацыйнае стаўленне да беларусаў. Вось, дарэчы, пра расіян я зараз мушу хуценька глянуць у статыстыкі. Не знайду, але я паглядзела, што за апошнія 10 гадоў колькасць расіян в Германіі не моцна змянілася. То бок яна вось прыблізна стабільна засталася. І гэтая група, прыблізна ў 10 раз большая за групу беларусаў у Германіі. То бок у Баварыі жыве там каля 5000. А беларусаў, колькі там расіян жыве, не ведаю, але я падазрую, што трошачку больш за 5000. І, на мой погляд, вось з гэтым праблема і звязаная, што у нас настолькі няшмат, што прымаць нейкія асобныя пастановы для там умоўна некалькіх тысяч людзей, якіх якраз такі закранае нейкі пераслед ці нейкая небяспека на бацькаўшчыне, гэта проста вось нямецкай бюракратычнай машыне здаецца не мэтазгодным. І адпаведна выглядае так, што як бы праблема ёсць, нямецкія палітыкі пра яе гавораць, але паўплываць на тое, каб кожны нямецкі клерк у кожным Ауслендер-Амце самага маленькага горада разумеў, што адбываецца, і нейкім чынам спрыяў, напрыклад, атрыманню таго ж пашпарта замежніка, вось гэта зрабіць набагата складаней. Расіяне, іх больш, іхняя краіна набагата большая, і іхняя такая прысутнасць у кантэксце выглядае таксама набагата больш. І, адпаведна, проста гістарычна на вось Расію звярталася больш увагі, і даволі складана патлумачыць немцам пра тое, што як вось беларусам таксама трэба, і, магчыма, нават больш трэба, таму што мы не можам памяняць пашпарты, напрыклад, ці штось такога. Але гэтым займаюцца мае каляжанкі і калегі разам, данасеннем гэтай ідэі да палітыку. І, наколькі я ведаю, былі нават разасланыя лісты пра тлумачэнне сітуацыі ў Беларусі, пра тое, што калі людзі звяртаюцца з пашпартамі, якія больш нядзейсныя, гэта не прычына адпраляць іх у Беларусь і прасіць іх атрымаць новы пашпарт, каб яны далі маглі працягнуць від на жыхарства. І мне з майго прыватнага кола вядомыя прыклады, калі людзі атрымалі пашпарты замежнікаў. І вось у Лібарэка ёсць гэта ініцыятыва Ліга Хелп, якая займаецца дапамогай па пытаннях перабывання ў Германіі. Яны кажуць, што ў іх таксама ёсць прыклад таго, як людзі атрымоўвалі гэтыя паспарты. То бок, ёсць шлях, па які можна прайсці, каб, напрыклад, гэты прасрочаны, пратэрмінаваны пашпарт атрымаць. Аднак гэта залежыць ад узроўню інфармаванасці з аднаго боку, як бы ад здольнасці вашай чакаць і даводзіць сваю правату, што, канешне, не кожны мае. Давай вось мы зараз, можа быць, да тэму, якую такой правакацыйны загаловак свой заклаў, але я думаю, што ўсё ж таки важна, таму што яна абмяркоўваецца. Ты на самом пачатку узгадала ось сітуацыю з Калеснікавай і Бабарыкам, якіх мала таго, што запрасіў нямецкі ўрад
что давайте до нас, я так разумею, вельмі хутка ім зрабілі ўсе неабходныя дакументы. І ты сказал, ну вось гэта у той узровень, які как бы і цікавіць Нямецчыну, з якімі она готова працаваць. Колькі часу таму, калі вось вся гэтая сітуацыя ўзнікла, калі Германія там прыпыніла ці там, скажем, ускладніла атрыманне і выдачу там гуманітарных віз, увогуле ўсёй этой сістэмы, праз пэўны час ад офіса мы пачулі такія словы про тое, што мы там дамовіліся, мы былі ў Бундестагу, мы там сустракаліся, усё вырашана, для беларусаў будзе паслабленне. То бок нам на ушы навешалі. Я не думаю, што так гэта варта фармуляваць. То бок сустрэчы былі і размовы былі. І вось як я ўжо тлумачыла, ёсць вось гэтая плоскасць палітычная і плоскасць выканаўчая. І я упэўнена, што тое, што стаяла ў прэс-рэлізе, сапраўды адбылося. Аднак вось ці ёсць уплыў гэтыя размовы палітычныя, дзе нам выказалі падтрымку і паабяцалі штосьці зрабіць на аперацыйны ўзровень, дзе сапраўды прымаюцца рашэнні. Вось тут ёсць пытанне. Мне здаецца, там вось гэты трансфер дамоўленасцю, ён не заўжды працуе. Таму што па тым, што я зараз бачу, я не экспертка ў міграцыйным праве і як бы кансультацыі я даваць не магу, аднак тое, што я бачу зараз, гэта выглядае на тое, што параграф, па якім беларускія палітычныя актывісты маглі атрымоўваць абарону, ён зараз сфармуляваны такім чынам, што рашэнне прымаецца не паўшальна, а ў кожным канкрэтным выпадку. І каб атрымаць вось гэты статус, трэба, каб Германія бачыла нейкі уласны інтарэс у гэтым. І вось як бы у выпадку Марыі Калеснікавай і Віктара Бабарыкі Германія бачыла свой уласны інтарэс, таму што гэта фактычна дзве асноўныя фігуры 2020 года, гэта кандыдат у прэзідэнты, які вось колькі год правёў у турме, плюс я кіраўніца пасля вось гэтай выбарчай кампаніі. Вось гэта быў узровень, які ў Германіі пазналі, які Германію зацікавіў, які бы Германіі прыносіў пэўныя перавагі, напэўна, у тым, каб гэтых людзей прыняць. Больш простых палізняволеных, як бы гэта несправядліва не гучала, я не ўпэўнена, што чакае такая самая доля, але зноў жа гэта вельмі індывідуальна вырашаецца. І вось тое, што ты азначыш, што вельмі хутка было вырашана ўсё в плане бюракратыі, так, гэта было вельмі хутка. То бок вось для тых, хто ў Германіі меў дачыненне з бюракратыяй, гэта было нават імгненна, а не вельмі хутка. Гэта вось было раптам разуменне, што яны могуць, калі хочуць. То бок магчыма зрабіць все хутка, імгненна і зрабіць так, каб людзі мелі доступ да ўсіх благ цывілізацыі, якія яны маюць. Але зноў жа гэтыя людзі зрабілі вельмі вялікую працу. Гэтыя людзі вельмі шмат пакутавалі за тое, што яны зрабілі. То бок тое, што яны атрымалі гэты статус абсалютна правільна і справядліва. Хацелася б, канешне, каб такія самыя умовы існавалі для людзей менш медыйных, але таксама тых, хто пацярпелі за свае перакананні. Але зноў жа, я лічу, што тут ёсць гэты нюанс з трансферам рашэнняў, з трансферам перадачы дадзеных паміж тым, што палітыкі лічаць правільна, паміж тым, што бюракратычная машына робіць. І, як мы бачым, у выпадку беларусаў мы не настолькі сігніфікантная група, каб гэта... Крысціна, мы тут, можа быць, паўтараемся, але трошку з іншага ракурса, можа быць, паўтарэнне будзе, таму што я перайду вот ад гэтай сітуацыі да тых папрокаў у звязку з невырашэннем праблем у легалізацыі не толькі ў Нямецчыне, а ў іншых краінах, якія как бы скіроўваюць у бок офіса асабіста Ціханаўскай, ну і ўсіх іншых лідараў дэмакратычных сілаў. Маўляў, ну вось ты, Ціханаўская, ездзіш па ўсім свеце, ты сустракаешся з лідарамі, па выніку лідарамі краін. Па выніку гэтых сустрэчаў мы чуем там абяцанні пра тое, што мы падтрымліваем беларусаў, мы на баку беларусаў, мы за тое, каб спрасціць усе гэтыя працэдуры, атрымання і гэтак далей. Мы тут вот на вашым баку, а потым праходзіць час, і нічога не вырашаецца. І людзі
как бы вінавацяць Ціхановскую, што альбо яна сапраўды как бы не вырашае гэтае пытанне, альбо яна іх не ўздымае, альбо не кантралюе офіс потым выканання абяцання, якія далі ім іх заходнія партнёры. Ну і маўляў, карацей кажучы, вы вінаватыя у тым, што не дапамагаеце, не вырашаеце, не адвакатуеце праблемы беларусаў, найперш з легалізацыйнай, самае балючае пытанне за мяжой. І тут не толькі ў Германії, але в іншых краінах. Але вот, напрыклад, у Германії ўсё ж таки, наколькі рэальна гэта зрабіць, вот вырашыць там той же самой Ціхановскай, взять там умоўно там Мерца за общагі піжака, сказать, не адпушчу, пакуль не выканаеш абяцанне. Ну вось ты вельмі добра апісаў гэтую сітуацыю, таму што калі хтосьці кажа, што яны не кантралююць выкананне абяцанак, а як мусіць выглядаць кантраляванне? Пісаць смс-кі сярод ночы: «Хей, Фрыдрых, ці ты зрабіў тое, што ты спіш? Да. А там беларусы чакаюць на ВНЖ. Менавіта. То бок, як бы у офіса ёсць даволі абмежаваны набор інструментаў, якімі яны могуць маніпуляваць. І гэта пераважна вербальныя інструменты. То бок, яны могуць нейкім чынам артыкуляваць патрэбы беларускай грамады ў розных рэгіёнах і наштурхоўваць мясцовае кіраўніцтва на вырашэнне гэтых пытанняў. Зноў жа, як ужо казала, пытанне трансферу — гэта асобнае пытанне, якое ўнутрапалітычна зазвычай у краіне і на які офіс увогуле ўплыву наўрад ці можа нейкім чынам здабыць. Таму я лічу, што размаўляць пра праблемы лепей, чым пра іх не размаўляць. Таму тое, што хаця б вербальнымі інструментамі офіс Святланы Ціхановскай даносіць праблемы да розных гульцоў гэтага рынку, гэта ўжо вельмі важна. І мне здаецца, што калі б гэтых размоваў не было, сітуацыя магла быць яшчэ больш складанай для нас усіх. Вось. Але пры гэтым мы з аднаго боку бачым нейкую надзею ў вось гэтай рэпрэзентанцыі беларускага пытання, але з іншага боку вырашэнне заўжды за ўнутрапалітычнымі структурамі. І таму нейкага ўплыву наўпроставага на прыняццё рашэнняў не мае Святлана Ціхановская. І нават інструментаў кантролю за выкананнем абяцання таксама не мае. Таму адзінае, што яна можа фактычна рабіць гэта, размаўляць і даносіць пытанні да прадстаўнікоў тых сілаў. Таму як бы з аднаго боку я разумею, што людзям, якія знаходзяцца ў складанай жыццёвай сітуацыі, калі немагчыма працаваць, невядома, ці цябе дэпартуюць, ці не дэпартуюць, і калі ты там другі год не можаш выехаць з Польшчы, гэта ўсё вельмі фруструе і хочацца выліць гэтую фрустрацыю на кагосьці. Адпаведна, такая найбольш бачная фігура гэтага поля з'яўляецца тады вось казлом адпушчання, можна так сказаць. Але я не лічу, што гэта карэлюе з рэчаіснасцю, з тым, што вось у іх ёсць нейкія інструменты на тое, каб уплываць. Таму мясцовыя грамады мусяць у першую чаргу нейкім чынам рабіць друк на мясцовых палітыкаў, спрабаваць данесці, што гэтая праблема існуе. Але праз тое, што мы настолькі нешматлікая група, вельмі часта нашы галасы не чуюцца. Таму як бы гэта сітуацыя сумная, гэта сітуацыя, якая штурхае ўсіх у фрустрацыю, але як бы маемо, што маемо. І трэба як бы з гэтым рабіць штосьці і намагацца тут агіраваць па магчымасцях. Хрысціна, два нюансы. Першы, вот я ўсё ж таки датычна твайго адвакатавання дзейнасці офіса. Хаця заўважу нашим слухачам, Хрысціна ніякага дачынення ні да офіса, ні да іншых структураў дэмсілаў не мае. Але вот ты сказала, што у прынцыпе там Ціхановская не можа так уплываць там на рашэнне на нацыянальным узроўні вырашэння гэтых праблемаў. І зараз пачуюцца галасы, якія: ну так, а які сэнс у яе гэтых паездках? Які сэнс у яе гэтых вандроўках? Гэты турызм, што яна ездзіць, а па выніку нічога не вырашаецца. Для чаго тады гэта ўсё? Каб беларуская павестка гучала на еўрапейскай арэне, у еўрапейскім кантэксце. Ну, гучыць яна, а ВНЖ ўсё адно не атрымаеш. Я разумею, але вінаваціць офіс в тым, што ён дзейнічае, гэта даволі спрэчная пазіцыя, таму што яны робяць справу, якая хоць нейкім чынам можа паўплываць пазітыўна на сітуацыю у беларускіх кам'юніці. Калі б яны гэтага не рабілі, пра беларусаў бы размаўляў хто? Вось тут пытанне. Таму ты правільна заўважыў, я ніякім чынам не зафіліявана з офісам, я з імі не супрацоўнічаю, і
не з усімі крокамі і пазіцыямі я згодна до конца, аднак я лічу, што яны робяць збольшага карысную працу, якая мае уплыў на, ці можа мець уплыў праз рэгулярнае паўтарэнне на жыцці беларусаў у замежжы. Таму я разумею, што хацелася б усё адразу, каб нас пачулі і адразу пачалі выдаваць ВНЖ пачкамі, але пакуль што так. І мне здаецца, што лепей, каб пра Беларусь размаўлялі, пра Беларусь гучала голас прадэмакратычны, які якраз такі прабеларускі распавядаў пра Беларусь, а не вось тыя злачынствы ці нейкія дзіўныя закіды кіруючага зараз рэжыму гаварылі за Беларусь у грамадскай прасторы. Таму мне здаецца, што прынамсі мы маем голас, мы маем рэпрэзентантку, і мы маем рэпрэзентантку з прабеларускай пазіцыі. І таму няхай ездзіць, няхай распавядае пра Беларусь, і, магчыма, гэта будзе мець уплыў на штосьці. Я думаю, што людзі, якія працуюць на офіс, яны маглі б лепей распавесці, якія канкрэтна сустрэчы прывялі да якіх канкрэтных зменаў. У мяне гэтага пераліку не мае, але мне здаецца, што там дакладна мусіць быць поспехі. Ну да, правда, некаторыя кажуць, вот ты сказала, што дзіўна крытыкаваць за тое, што людзі працуюць, но хаця крытыка зараз гучыць такое, што яны напрацавалі так, што толькі шкоды нарабілі для беларусаў. Вот у Літве, да прыкладу, толькі шкода для беларусаў у Літве ад дзейнасці офіса. Вот дзякуй Богу, што ён з'ехаў, а тут павінна стаяць а вось зараз шматкроп'я. І вот што-то колькі часу прайшло, а тыя казалі, што вот зараз мы тут вот офіса няма, нам не будзе перашкаджаць, што это как бы нічога і не зрабілі для таго, каб вот беларусам было шчасце. То есть у прынцыпе рэаліі жыцця такія, што ёсць нацыянальны інтарэс, ёсць нацыянальнае заканадаўства, ёсць как бы усе астатнія пытанні нацыянальнай бяспекі і ўсяго астатняга, і найперш палітыкі і дзеячы і чыноўнікі сыходзяць з гэтага разумення, а не з таго, каб вот, можа быць, хоць яны дзесьці там і спачуваюць, але і палегчыць жыццё мігрантам. Так і ёсць. Як тебе падаецца, усё ж таки, ну вот зараз на такой добрай пазіцыі па запрашэнню ўрада Нямецчыны, Бабарыка і Калеснікава у Нямецчыне, можа быць, яны са сваім узроўнем камунікацыі, з той цікавасцю, якую да іх выказвае нямецкі ўрад, нямецкая палітыка, нямецкія СМІ, і ўвогуле, наколькі мне расказвалі, ўвогуле у грамадстве ёсць пэўная цікавасць, ну, да прыкладу, той же самой Калеснікавай, яны змогуць зрушыць гэтую тэму з месца? Вельмі б хацелася, таму што ты вельмі правільна адзначыў, у іх зараз ёсць вельмі вялікі такі сацыяльны і сімвалічны капітал, бо вось так па адчуваннях на ўсіх мерапрыемствах, якія хоць неяк зафіляваны з Беларусю, ганаровымі спікерамі з'яўляюцца акурат гэтыя людзі. То бок яны сустракаюцца на найвышэйшым узроўні з прадстаўнікамі ўраду, яны ганаровыя спікеры на абсалютна розных пляцоўках, і адпаведна вось якраз такі гэты патэнцыял можна было б выкарыстаць на карысць прынамсі гэта нямецкай беларускай грамады. Я не магу сказаць, што ў мяне ёсць шмат інфармацыі пра тое, ці яны гэта робяць, таму што не ўсе публічныя выступы я адглядзела Марыі і Віктара. Аднак мне здаецца, што калі б яны гэтым заняліся і гэта зрабілі, гэта б магло нейкім чынам паўплываць, таму што вось зараз ёсць якраз такі гэтае акно магчымасцяў, калі вельмі гарачы і жывы інтарэс да іх існуе, і яны мусілі б выкарыстаць гэты голас якраз такі для таго, каб, па-першае, узняць беларускую павестку яшчэ раз, прычым пажадана з правільна расстаўленымі акцэнтамі. Для гэтага, канешне, трэба зарыентавацца ў павестцы, напрыклад, таму што за 5 гадоў у турме ўсё ж такі шмат чаго змянілася ў свеце, але вось як бы калі адаптаваць погляды да цяперашняй сітуацыі, правільна расставіць акцэнты і гэтыя месаджы трансляваць правільным людзям, гэта магло паўплываць. Пакуль што гэтага не адбываецца на 100%, але мне здаецца, патэнцыял ёсць. Вот, і я нават скажу, патэнцыял ёсць куды, у якім накірунку. Вот, глядзі, я думаю, з табой тут дробненька так разважаем пра нейкое там ВНЖ, увогуле там атрыманне нейкіх дакументаў, пашпарт замежніка. О, Валентина Шумская пишет: что-то оппозиция вообще не договорилась про безвиз для белорусов.
А сейчас с какого бодуна эту оппозицию считать пробелорусской? Без виз? Да. Это калі? Вот сейчас, что вот договор 5 годов, не 6 уже маешь, ну хутка вы 5 годов ездить Тихановская по разных сустрэчах, а про безвіз для беларусаў не дамовілася. Ну гэта я вельмі рада, што у катэгорыях вось з гэтай спадарыні пытанне візаў выездных для беларусаў, менавіта шенгенскіх турыстычных, стаіць на настолькі высокай пазіцыі. Мяне гэта радуе, гэта значыць, што не мае іншых пытанняў у спадарыні ў жыцці, і это добра. Аднак мне здаецца, што для беларускай міграцыі яна даволі істотная адносна да колькасці людзей, які засталіся ў Беларусі. Пытанне вось менавіта без візу стаіць не настолькі востры. То бок ёсць іншыя катэгорыі, якія варты ўвагі. Як сярод, як унутры краіны, наўпрост мы ўсе гэтыя катэгорыі ведаем, так і па-за межамі яе. Таму, мне здаецца, апазіцыі зараз якраз такі пра безвіз дамаўляцца гэта не з'яўляецца прыярытэтам. Аднак, мне здаецца, акурат да 2020 году былі размовы дакладна пра тое, што спрошчаная выдача візаў будзе, яна была б таннейшая дакладна. 35 евро. Вось, да, і было хутчэй і прасцей, і неяк выглядала, што ўсё ідзе ў правільным накірунку. Ну вось, лёс склаўся так, што да безвіза мы цяпер яшчэ мусім трошачку пачакаць. І мусяць адбыцца вялікія геапалітычныя змены ў рэгіёне, каб як бы гэты безвіз стаў пытаннем увогуле для вырашэння. Калісьці гэта рана ці позна адбудзецца, таму што я ўпэўнена, што будучыня Беларусі яна еўрапейская у складзе еўрапейскага звязу у тым ліку. То бок безвіз будзе першым крокам, далі будзе еўраінтэграцыя, адпаведна далі даяднання да еўразвязкага звяза, але гэта пытанне не гэтага года, ну і хутчэй за ўсё не наступных таксама гадоў. Ну, прынамсі, калі вот разважаць у такіх катэгорыях, без віз это значыцца інтэграцыя там ці шлях па інтэграцыйных працэсах, трэках у Еўрасаюз, ну это значыць чалавек вот на праеўрапейскай пазіцыі стаіць, што ўжо не можа не радаваць. Вельмі. І я насамрэч лічу, што вось у сітуацыі, якую мы зараз маем з рэжымам у Беларусі, з ягоным стасункамі з еўразвязам, што гэта няправільна ускладняць беларусам атрыманне візы і ускладняць беларусам уезд у Еўропу, таму што якраз такі рэгулярнае наведванне развітых дэмакраты, рэгулярнае наведванне краіну, дзе гэтыя развітыя дэмакраты прывялі да больш высокага ўзроўню жыцця і больш такога цывілізаванай арганізацыі прасторы, ён як бы рана ці позна прыносіць свой плён і ўплывае на розум у людзей, паказвае, што вось так правільней, што вось так мусіць быць. І адпаведна, мне здаецца, адразаць доступ да еўрапейскіх каштоўнасцяў праз невыданнё віз, гэта дакладна тупіковы шлях, якога быць не мусіць. То бок выдаваць візы беларусам варта, пажадана набагата хутчэй, чым гэта атрымоўваецца зараз, і набагата прасцей. І да, без віз рана ці позна мусіць быць, але на дадзены момант я лічу так, што гэта не асноўны прыярытэт. Аднак візавае пытанне мусіць быць таксама вырашана на карысць выдачы віз у беларусаў, каб яны мелі пэўную магчымасць для абмену з еўрапейскімі калегамі. Ну, увогуле, калі казаць вот пра нейкае там аблягчэнне выдачы віз, это значыцца там нейкае паляпшэнне адносінаў паміж ЕС і рэжымам Лукашенко. Ёсць нейкія прыкметы, што па гэтым шляху пачынаецца працэс, не? Скажем так, мы дакладна бачым пэўныя прыкметы на іншым кантыненце, дзе Дональд Фрэдавіч і в Твіттары дзякуе Лукашенку, дзе ў нас рэгулярна нейкія перамовы вядуцца паміж амерыканскім і беларускім бокам, то бок там дакладна бачны зрух на тое, каб паляпшаць адносіны з Беларусю, але не з прадэмакратычнымі сіламі, а менавіта з тым рэжымам, які зараз кантралюе ўладу ў краіне. І чыста гіпатэтычна я магу сабе ўявіць, што пэўныя еўрапейскія краіны пачнуць схіляцца да падобнай стратэгіі выбудовы адносінаў з Беларусю. Аднак усё ж такі еўразвяз больш прынцыповы ў сваёй пазіцыі, таму што там пэўную ролю адыгрываюць краіны Бальты, якія вельмі крытычна ставяцца і да беларускага рэжыму, і да там нейкіх расійскіх тэндэнцый таксама, якія прысутнічаюць у іх на паўднёвых паўночных, не, паўднёвых, неважна, карацей, на межах у той бок. Вось, таму я магу сабе ўявіць сітуацыю, што Еўрасаюз паспрабуе пайсці ў гэты опыт нас некаторыя краіны, але пакуль што выглядае так, што яны даволі скансалідаваныя ў пытаннях санкцый, стаўлення да рэжыму і пытанняў дыялогу з рэжымам.
Ну і на завяршэнне я нездарма узгадаў, што ты у нас усё ж таки каардынатарка фестывалю Мінск Мігда Мінга. І скажы мне, ласка, я просто побачыў інфармацыю про тое, што сёлета тутака будзе платная па квітках. Что с вашим фестивалем? Ён увогуле будзе? Будзе. В 5-й раз уже адбудзецца. Мы доўга думалі над фарматам, разглядалі нават варыянт раздзяліць фестываль на две часткі, на вясновы і восеньскі, але вырашылі ўсё ж таки пакінуць стары добры фармат з вялікім блокам на вясну, але хутчэй за ўсё будзе некалькі сайт-івентаў летам і, магчыма, таксама восенню, то бок сачыце за абвесткамі, але фестываль адбудзецца, гэта будзе 5-е юбілейнае выданне, по палова дзесяцігоддзя ўжо, гэта прям гучыць салідна, так. І мы зараз актыўна рыхтуемся, зараз мы фіналізуем праграму, размаўляем з гасцямі, якія да нас прыедуць, і вось у сярэдзіне кастрычніка, канкрэтныя даты мы таксама дамо трошку пазней у нашым інстаграме, але да, будзе, і гэта мяне вельмі радуе, таму што наш праект у пэўным сэнсе такі аднарог, таму што канкрэтна зараз я назіраю тэндэнцыю на тое, што падтрымка вось такіх прадэмакратычных, мігранцкіх альбо такіх мерапрыемстваў, якія скіраваны на абмен паміж дыяспаральнымі і лакальнымі суполкамі, што вось фінансаванне і падтрымка такіх праектаў яна скарачаецца. І зазвычай выглядае так, што праекты паступова заціхаюць, загасаюць, знікаюць. А вось нашыя памагатары, нашыя фундатары, яны якраз такі бачаць вялікі сэнс, вялікую карысць у гэтым фестывалі, і таму яны працягваюць падтрымку, нягледзячы на тое, што сітуацыя зараз даволі складаная. Аднак што не можа не радаваць, не можа матываваць, што вось у гэтай складанай сітуацыі, дзе шмат якія вартыя праекты узнікаюць, у нас як бы нібыта ўсё выглядае добра, щоб не сурочыць. Вось. Але наконт фестываля адбудзецца ў 5-й раз у кастрычніку, даты я дам трошачку пазней, я думаю, пра гэта асобна пагаворым. Будзе праграма насычаная, як заўжды, пачынаючы ад выяўленчага мастацтва, сканчваючы кіно і тэатрам, то бок будзе цікава. Як заўсёды будзе цікава, таму безумоўна раю ўсім сачыць за абвесткамі і за нашымі эфірамі. Хрысціна Драпей прыйдзе да нас як звычайна, а магчыма са сваімі калежанкай Інай Валіцкай, і пагаворым пра больш падрабязна, ну калі больш уже стане падрабязна вядома і вызначана, пра наступны 5-й юбілейны фестываль беларускага культуры, мастацтва у Мюнхене, Мінск і Мінга. Ну а на сёння я дзякую Хрысціне, да сустрэчы, жыве Беларусь. Жыве вечна.